О, добра раніца. Ну вось зараз пачнецца. Цар Небесный, Отец, Ты Духу истины, Ты всюду присутностью наполняешь скарбницы добра и життя, подателю, прийти вселися у нас и чисти нас от всякие нечистоты, избав добрые души наши. Слава Вышнему Богу на земле, мир у людях добрая воля. Слава Вышнему Богу на земле, мир у людях добрая воля. Господи, Ты откроешь мои вусны, и вустными будут обвешать хвалу Тебе. Аминь. Час дейничать Господу. Починаем? Окей. Добраславённа валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. У міры Господу помолимся. За мир, звышэнне і збаўленне душ нашых Господу помолимся. За мир во всем свете трывалы святых Божих церков, з'яднання усіх Господу помолимся. За святы храм гэты, за тых, хто з верою, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Господу помолимся. За набожных хрысціян Господу помолимся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага всесветнага патрыярха, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Господу помолимся. За набожны народ наш Господу помолимся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, за тых, хто з верою жывуць у іх, Господу помолимся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя, Господу помолимся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і за збаўленне іх Господу помолимся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Господу помолимся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу, Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Господи Боже наш, Твоя уладань недосяжная, слава неспостижная, милость невымерная, человеколюбство невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Спявайце Господу, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, дайце хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Збаўца, урадуе нас. Скажыце Господу, якія цудоўныя творы Твае, малітвамі Багародзіцы Збаўца, урадуе нас. Уся зямля хай паклоніцца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні, малітвамі Багародзіцы Збаўца, урадуе нас. Зноў і зноў у міры Господу помолимся. Господи, помилуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Господи, помилуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Амін. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасвятлі нас ззяннем аблічча Твайго і змілуйся над намі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і слава Богу бессмертны Ты быў ласкавы дзеля нашага рахунку, прыняць цела Святой Багародзіцы і Вечнадзевы Марыі, і не змяніўшыся стаў чалавекам, Ты быў укрыжаваны Хрысце Божа і смерцю смерць патаптаў. Ты адзін са Святой Тройцы, роўны славаю з Айцом і Святым Духам, ратуй нас, ратуй нас. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы Тваіх слуг, якія на карысць ім, у гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Амін. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі, Уладар магутны над усёй зямлёй. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, вышыні гор належаць Яму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Ягонае мора, Ён стварыў яго, і сушы рукі Ягоныя далі выгляд. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Уладару Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць. Станьце прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Ратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Алілуя. Ты зышоў з вышыні міласэрны, пахаванне прыняў радзённае, каб нас вызваліць ад цярпенняў, жыццё нашае і ўваскрасенне, Госпадзе, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, зямлі Пінскае парасак, кветка Віленская, Літоўска-Рускага княства аздоба, Царквы праваслаўнай заступнік, пастыру добры, настаўнік інакаў і народа суцяшальнік, прападобны вызнаўца Лявонцій, малі Хрыста Бога збавіцца душам нашым, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Сцеражэмся ганарлівай пахвальбы фарысея і навучымся ад мытніка вышыні слова пакорлівых, усклікнем у каянні: Збавіцелю свету, будзь пагадлівы да слугаў Тваіх. Божа святы, Ты спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных Тваіх слуг, зрабіў годнымі і ў гадзіну гэтую стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне ў схваленні прыносіць. Сам, Уладару, прымі ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў і наведай нас у добрасці Тваёй, прабач нам усякую правіну, свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага, малітвамі Святой Багародзіцы, усіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Святы Божа, Ты моцны, Ты несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Ты моцны, Ты несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Ты моцны, Ты несмяротны, змілуйся над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, Ты моцны, Ты несмяротны, змілуйся над намі. Амін. Святы моцны, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы моцны, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Будзем уважлівымі. Мір усім. І Духу Твайму. Прокимен восьмы, выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Вядома Бог, вядомы ў Юдэі, у Ізраілі вялікае імя Яго. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Выконвайце абяцанні, дадзеныя Госпаду Богу нашаму. Прамудрасць. Да Цімафея паслання святога апостала Паўла чытанне. Будзем уважлівымі. Цімафее, ты стаў. маім паслядоўнікам у вучэнні, жыцці, мэтах веры, доўгацярпенні, любові, стойкасці, у ганеннях, пакутах, якія выпалі мне ў Антыякіі, Іканіі, Лістрах. Такія ганенні я перанёс, і ад усіх збавіў мяне Гасподзь. Ды і ўсе, хто хоча жыць набожна ў Хрысце Ісусе, будуць цярпець ганенні, а ліхія людзі, ашуканцы, будуць станавіцца яшчэ горшымі, уводзячы ў падманы, будучы падманутымі. Ты ж трымайся таго, чаму навучаны, што табе даверана, бо ведаеш, кім ты навучаны. І яшчэ з маленства ты ведаеш свяшчэнныя пісанні, якія могуць умудрыць цябе на спасенне праз веру ў Хрыста Ісуса. Мір табе. І духу твайму. Прамудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Алілуя, алілуя, алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы разуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святыня душаў целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім. З беспачатным Тваім Айцом, і са святым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. І духу Твайму. Паводле Лукі святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Сказаў Гасподзь прытчу гэтую. Два чалавекі ўвайшлі ў храм памаліцца. Адзін фарысей, другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам у сабе так: «Божа, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, няправедныя, або як мытнік. Пашчу узняць да неба, а біў сабе ў грудзі, кажучы: „Божа, будзі міласцівы да мяне грэшнага“. І вось кажу вам, што гэты у дом свой больш апраўданы, чым той, бо кожны, хто узвышае сябе, будзе прыніжаны, а хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Я рады, што ўсё ж такі бліжэй да Евангелля нас стала больш, чым на пачатку службы. Таму што на пачатку службы нас было тры чалавекі, а зараз ужо амаль што поўны храм. Дык вось, сёння мы чыталі прытчу, якую вы ўсе ведаеце, вось пра мытніка і фарысея. І яна, на першы погляд, яна вельмі простая і вельмі зразумелая. І нават больш за то, я магу яе спрасціць яшчэ больш. Глядзіце. У храм памаліцца ўвайшлі двое, двое выйшлі. І вось першы добры, а другі недобры. Вось будьце як першы, не будьце як другі. Гэта такое стандартнае толкаванне і тое, што адразу ўсім, вось, падаецца лагічным. Тое, якімі мы, вось, як мне падаецца, як большасць з нас гэту прытчу разумеюць. Але вось на то яна і прытча, каб быць больш глыбокай і больш такой незразумелай, ведаеце, як прыступкі. Вось як інструмент, з дапамогай якога мы узвышаемся, а далей ўжо самі пачынаем разважаць. Так вось я пра што? Я пра тое, што на сваёй справе мне падаецца, што гэта прытча не пра нас. Таму што сярод нас няма тых самых фарысеяў. Ніхто з нас не той фарысей. Мы ўсё ж такі людзі больш складаныя. І больш за тое, сярод нас няма тых самых мытнікаў. Нават калі тут будзе сапраўдна стаяць мытнік які-небудзь літоўскі памежнік, ці калі сюды прыйдуць разам усе літоўскія, усе астатнія дэпутаты, вось, і яны і паслухаюць гэтую прытчу, яны ж кажуць: «Слухайце, ну гэта не пра нас, таму што на самой справе наша жыццё, оно больш складанае». А наступная складанасць, як мне падаецца, у гэтай прытчы, Яна пра тое, што адзін без аднаго ніхто з іх не можа існаваць. Ну, таму што фарысей, ён так моліцца, і ён тыкае пальцам вось у гэтага мытніка і кажа: «Господи, дзякуй табе, што я не такі, як ён». А што, калі мытніка не будзе, як будзе маліцца фарысей? Мы не ведаем. І наадварот, мытнік стаіць і тыкае пальцам у фарысея. Ну, я пра тое, што яны адзін аднаго залежаць вось у гэтай гісторыі. І можна так падумаць, што яны на самой справе яны з аднаго боку. Таму што фінал гэтай прытчы, ён яшчэ больш цікавы, таму што Господь кажа, што яны абодва пайшлі апраўданыя. Господь прыняў абоіх, ну, просто аднаго больш прыняў, другога трошачку менш, але ён прыняў абоіх. Вось я пра што. Да, а яшчэ што чацвёртае, што абодва яны моляцца не Богу, яны быццам размаўляюць самі з сабой. Па-першае, яны не адчуваюць Бога. Вось жывого Бога разам з імі няма. Яны быццам пішуць ліст, такі доўгі ліст, вось ведаеце, як, ну, там вось у Беларусь. Там: «Господи, там то-то ты першае, такі доўгі ліст, які доўга ідзе ў абстракцыю якуюсьці там, і незразумела, як ён дойдзе, як будзе ўспрыняты. То бок яны абодва яны не адчуваюць жывога Бога. І іх малітвы — гэта малітвы, дзе яны расказваюць самі пра сабе. Вось адзін кажа: «Я такі там добры, я вось дзесяціну аддаю». Яму падаецца, што ён ведае Бога. Яму падаецца, што Бог — гэта такі вось такая скрупулёзная істота, як адлічвае, колькі грошай ён аддаў, колькі разоў ён пасціўся. І вось і фарысею падаецца, што ён ведае гэтага Бога, вось ён пералічвае: «Господи, глядзі, першае, другое, трэцяе». А другі, які мытар, яму таксама падаецца, што ён ведае Бога. «Господи, я вось, я дрэнны, я не такі, як я сабе ўяўляю». І самая галоўная фішачка гэтай прытчы пра тое, што, ну, быццам добры мытнік, ён жа не ўвайшоў у храм. То бок мы кажам, ну, звычайна, што будьце ўсе як мытнікі. Але праблема ў тым, што мытнік, які быццам бы добры і правільны, якім вось, ну, мы павінны быць, як падаецца на першы погляд, не дайшоў да Бога, ён не ўвайшоў у храм, ён стаяў дзесьці там вось там, дзе отец Александр з Дзянісам стаяць. Вось, да. І наадварот, фарысей, якога мы звычайна думаем, што ён дрэнны, ён наадварот, ён быў у царкве. То бок мне падаецца, што гэта прытча, яна трагедыю вось двух людзей, якія на самой справе стаяць на адным баку і адзін аднаго не могуць жыць. І тут узнікае пытанне: а мне што да таго? Вось як мне быць, вось, да. І вось выснова, якую я для сябе раблю з гэтай прытчы, яна пра тое, што недасканалыя людзі, яны моляцца, яны сабе ўяўляюць недасканалага Бога. І больш за то, вось тое, чым яны хварэюць, гэтыя людзі, вось такі будзе іх Бог. І вось у выпадку з мытарам і фарысеем і там яны баяцца гэтага Бога. Ад іх Бог бясконца далёкі, яны не разумеюць, не адчуваюць гэтага Бога. І таму вось у іх атрымоўваецца вось такая сітуацыя, дзе ну, яны і выйшлі прынятымі, але далёкімі ад Бога. Але калі б яны прыйшлі і сказалі: «Господи, дзякуй табе просто за тое, што мы ёсць, дзякуй табе за ўсё», і каб яны радаваліся Богу, было б ужо не так важна, хто з іх мытнік, хто з іх фарысей, хто з іх увогуле хто. Каб яны адчувалі гэтага Бога. Таму мая выснова такая: не будьце ні як мытнік, не будьце ні як фарысей, будьце самі сабою, і каб вось у вашай вашасці адчувайце Бога жывога, які разам з вамі, вось тут і зараз і заўсёды. Амінь. Скажам усе ад усёй душы і ад усяго розума нашага, скажам: Господи, помилуй. Господи, усевладны Боже айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Господи, помилуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ўсіх хрысціян. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Господи, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы, свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы Тваіх слуг і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброту Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Аминь. Ніхто са звязаных цялеснымі пажадамі, асалодамі не варты набліжацца да Цябе і служыць Табе, Валадару славы, кадзіла. Кадзіла. Бо служыць Табе нават Табе велічна і страшна для саміх нябесных сіл, людзі для невымоўна немернай святой сваёй любові да людзей, Ты, не стаўшы іншым, не змяніўшыся, стаў чалавекам і нашым першасвятаром, як Валадар усіх свяшчэннадзеяння гэтае служэнне прынясці бясконцых ахвяры даручыў нам. Ты адзін, Госпадзе Божа наш, валодаеш усім на небе, на зямлі, Цябе носіць на херувімскім прастоле Госпада Серафім, цара Ізраільскага. Толькі Ты, святы, сярод святых пачуваеш, Тваё молю адзінага добрага за святых, хто выслухае. Зверні мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, чысці мою душу і сэрца злого сумлення, дапусці мне сілу Святога Твайго Духа, паколькі я надзелены ласку старца стаць перад Сынам Тваім, ахвярнікам, прынесці ахвяру Тваю, святого святого чисто тело, пожарную кроў. Я прыходжу, схіліўшы галаву, молюсь Табе, не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне, не адлучы мяне ад дзяцей грэх, зрабі мяне, грэшнага, нягоднага Твайго слугу, годным, каб прынесці Табе гэты дары. Бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру, хто прымае, каго раздаюць, Хрысце Божа наш. Табе славу ўзносім разам з Беспачатным Тваім Айцом, Святым Дображытворчым Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дзякую. Мы кіруем у вобраз таямніча выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройцы песню спяваючы. Адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувім у вобраз таямніча выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройцы песню спяваючы. Адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы херувім у вобраз таямніча выяўляючы жыватворчай Тройцы, тройцы песню спяваючы. Адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце мне, айцы, браты і сёстры. Амінь. Вялікага Гаспадара Найсвяцейшага Усесветнага Патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог Валадарца сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Велебныя мітрапаліты, архіепіскапы, епіскапы, увесь святарскі манаскі чын, няхай успомніць Гасподзь Бог Валадарца сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Вас, усіх, хто моліцца і спявае ў царкве гэтай, І ўсіх хрысціян няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хабном цара усіх прыняць, якому нябачна, спадарожнічае анёльская варта. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, памілуй. За ўскладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Каб увесь дзень дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным у Госпада просім. Падай, Госпадзе. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых у Госпада просім. Падай, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых у Госпада просім. Падай, Госпадзе. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету у Госпада просім. Падай, Госпадзе. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці у Госпада просім. Падай, Госпадзе. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Падай, Госпадзе. Усесвятую, беззаконную, найдабраславеннейшую, слаўную Валадарку нашу, Багародзіцу, Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе. Госпадзе Божа, усеўладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца кліча Цябе. Прымі малітвы ад нас грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасць адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Мір усім. Духу Твайму. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і непадзельную. Хрыстос пасярод нас. Дзверы, дзверы да мудрасці, будзем уважлівымі. У адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творца неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень, згодна з Пісаннем, І ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, якога славім, і гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Дар міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. І з духам Тваім. Узвысім сэрцы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе пяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе дзякаваць, Цябе хваліць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё і ўпаўшых Ты зноў узняў і неадступна здзяйсняў усё, пакуль на неба нас не ўзвёў, каб падарваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсё вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі дабрашчаснымі мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты і слава Твая дзівосная. Ты свет твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае: крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое і слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае бяскроўнае служэнне, просім Цябе і молім і умольваем. Пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным телу крыві Господа Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, для выбачэння грахоў, для супольнасці са Святым Тваім Духам, для паўнаты валадарства нябеснага, для адвагі перад Табою, але не на суд і на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэта служэнне за спачылых у веры праотцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Амінь. Асабліва за ўсесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую дарку нашу Багародзіцу і вечную Дзеву Марыю. Богородица Дева, надея христианов, покрыта хаба избавы, что склоняются на Тебе. Под покрывом закону и Писанию, образ наверных дадены, кожный сын першародны Богу посвящается, для этого мы все личное першародное слово спрадвечного Бога, Сына першародного Девы Матери. Яшчэ гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць, каб і мы жылі ў супакоі лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і сціпласцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэрквах у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй істины. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у які мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па зямлі, паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах, і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апавяць усе пачэснае, цудоўнае імя Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш прыняў іх на святы і на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. А веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і умольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца над нябесных Тваіх і страшных таемстваў, гэтай святой трапезы, з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, дзеля ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Уладару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, да свяціцца імя Тваё, Сначала погрей кипяточком, погрей, прогрей эту штуку. Налить и вылить, я И, да, а потом уже этот сам, потом полностью. І даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Цару, што сваёй невымернай сілай усё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, душ і целаў. Ласкаю, шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, з вышыні святога жытла свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш. І зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнаю рукою даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас святым. Дзеліцца і раздаецца, дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца, а тых, хто асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Паўната Духа Святога. Амінь. Алілуя, алілуя. Дабраславёны цеплоны святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога. У свет я яшчэ верую, што гэта ўсячыстае цела Тваё і гэта пачэсная кроў Твая, таму малюся Табе, памілуй мяне і прабач мне правіны мае вольныя і міжвольныя. Правых, свядомыя, несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца ўсячыста Тваіх таемстваў дзеля адпушчэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. У вячэры Тваёй таемнай, Сыне Божы, сёння удзельнічаць мне дазволь, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім. Няхай будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы, цела. Амінь. Вось я падыходжу да Хрыста, несмяротнага Цара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашых Ісуса Хрыста даецца мне, Аляксандру Святару, збаўленне грахоў маіх і ў жыццё вечнае. Амінь. Са страхам Божиим и верою, и любовью приступите. Аляксандр, прышэдзе, Госпадзе, Збаўца нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Кушай, ням. Всё, проходи. Алесь, прышэдзе, Ты пачасці, Госпадзе, Збаўца нашага Ісуса Хрыста. Кушай. Всё, проходи. Так, нагадай, як цябе завуць? Як цябе завуць, нагадай? Максім, прышэдзе. Кушай, ням. Юля, прышэдзе, святых пачасных Цябе Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Пачасных Цябе Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Праходзьце. Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Кушайце. Всё, праходзьце. Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Кушайце. Всё, праходзьце. Марына, прышэдзе, святых пачасных Господа Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Святых пачасных Господа Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Праходзьце. Андрэй, прышэдзе, святых пачасных Господа Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Так. Валера, прышэдзе. Святых пачасных Цел Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса. Это я вас заблокаваў за каменты? Не, не вас, ну окей. Матушка Зоя. Так. Зараз. На подлокотник. Збаў, Божа, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Мы бачылі праўдзівае святло, пры Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, непадзельнай Тройцы пакланяемся, бо яна ўрадавала. Дабраславёны Бог наш. Заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Амінь. Няхай нашы вусны напоўняцца хвалой Тваёй, Госпадзе, каб нам апяваць славу Тваю, бо Ты дазволіў нам прыняць святыя Твае воскі несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, увесь дзень навучацца праўдзе Тваёй. Алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы боскія, святыя, усячыста, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовы таемствы, належна падзякуем Госпаду. Госпадзе, памілуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару дабрадзеяў душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Усяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўноту царквы сваёй захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божую Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры, дасканалы дар даецца звыш і зыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку, пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Могутны Божа, Уладарцу светаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссёй ціхай і ветлай рассып прамяні свае хвалы. Дай спору працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на родны край, Богу сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай. Дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым башліў балот, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Да благаславенне Госпада на вас, Яго ласку і чалавекалюбства, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, дабраславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, ісцінны Бог наш, заступніцтвам Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных усехвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавустага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, святых праведных богаайцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Амінь. Я сёння зразумеў, што галоўны тормаз нашых служб — гэта айцец Георгій, што мы самі справіліся за 55 хвілін. Да. Вось. Гэта пра што гаворыць? Гэта гаворыць пра тое, што хто спазняецца, той ну, на большую адлегласць, чым калі служыць айцец Георгій. Таму, будзь ласка, не спазняйцеся. Але ўсё роўна быў рады ўсіх бачыць. Добра, калі ўсё роўна. Цікава служыць літургію, ідучы па Вільні, таму што аўтобус зламаўся. Вось. А яшчэ сёння падчас трансляцыі забаню двух чалавек, я спадзяюся, што гэта была не Валерыя, таму што яны там да, у чаце. Я ішла, я ж напісала. Ну, там была вялікая бойка на тэму таго, Аллах істинны Бог ці не істинны Бог. Ну, вось прыкладна так. Праслухоўванне літургіі. Да, Мы падчас літургіі прачыталі каментары і забанілі. Ну, праходзьце, вось там. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос, Аляксандр. Рада вас бачыць. Хрыстос уваскрос. Так. Хрыстос уваскрос. Ага, а вы так, окей. Хрыстос уваскрос. А вы ўжо былі, але яшчэ раз. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Хрыстос уваскрос. Так, Хрыстос уваскрос. Вось усё, зараз усе. Да, Варя меня называет тетя Марина. Таксама так называюць, цёця Марына? Ну. Вас усе так называюць? Вы ў мяне нават у тэлефоннай кнізе запісана, як цёця Марына. Жанна, Хрыстос уваскрос. Мне Стефан. Добрый день. Усё, усім да пабачэння. Так. Я шла, она ну, хорошо. Угу.